Будучи навукоўцы, мастакі, музыканты і спартсмены, усяго каля 600 дзяцей з усіх раёнаў сталі гасцямі галоўнай ёлкі Грозінскай вобласці. Па традыцыі запрашэння на вялікае свята атрымоўваюць таленавітыя школьнікі, выдатнікі вучобы, стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, поспехі якіх не застаюцца незаўважнымі. І ў гэтым годзе традыцыя праводзіць у пярэдадзе новага года галоўную ёлку вобласці знайшла працяг. Ірына Юшкевіч таксама пабывала на вялікім навагоднім свяце. Аб запрашэнні на губернатарскую ёлку мараць многія, але атрымліваюць яго, на жаль, не ўсе. Удзел у такім мерапрыемстве – гэта своеасаблівая ўзнагарода за дасягненні ў школьных алімпіядах, прэстыжных спаборніцтвах і творчых конкурсах. В уходящем году такое знаменательное, интересное событие. Школьники выпускных классов Гродненщины занимают сегодня первое место, лидирующее в централизованном тестировании, заняли первое место. А 31 ученик по своему предмету набрал 100 баллов. Абсолютно. Это говорит о том, что и качество образования, и внимание, которое уделяется сегодня органами власти, и вот эта поддержка в виде стипендий специальных дает свой результат. Школьницу з Гродна Вікторыю на обласную ёлку запросили як выдатницу и активистку. Яна вучыцца у 4 класе, займается у гуртках, перемагая у конкурсах и марыць об карьеры актрисы. Я выбрала профессию актрисой, потому что у меня литературный голос и хороший жанр. А занимаюсь я на кружке особо актерского мастерства. У программе «Головной елки в области» – карагоды, веншаванне и, конечно, новогодняя каска. У перададзень Нового года усе дзеці заслугоўваюць каску, асабліва тыя, хто па волі лёса застаўся без бацькоў ці змагаецца з хваробай. Традыцыйна на ёлку запрашэння атрымліваюць і шматдзетныя, і малазабяспечаныя сем'і. Такім чынам сёлета ў абласны цэнтр з'ехаліся каля 600 маленькіх жыхароў прынёмання. Цікава, што губернатарская ёлка збірае дзяцей вось ужо 10-ты год запар, і як прагучала на мерапрыемстве, дадзена традыцыя будзе старанна захоўвацца і абавязкова атрымае працяг у наступным годзе.